Як мы абяцалі, Зенон Пазняк у нашай студыі. Вітаем спадару Зеноне. Дзякую вам, што знайшлі час, каб завітаць у студыю Белсат. Узгадываў сёння я інтэрв'ю, якое вы далі ў кастрычніку 19-го года радыё «Свабода» і яшчэ напярэдадні гэтых выбараў у 20-м годзе. Вы тады сказалі, што беларусы баяцца быць свабоднымі. Ці вашае меркаванне змянілася пасля падзеяў жніўня 20-го? Ну, это такая метафора. Так что гэта на пэўным этапе можна аднесці да любого народа. Але у нас, на жаль, шмат засталося яшчэ людзей з савецкай ментальнасцю. Я вам прывяду прыклад, калі, скажем, я выступаю ў заходняй Беларусі, я кажу, што будзе прыватная ўласнасць, будзе зямля, будзе свабода, можаце вярнуць сваю зямлю. Ўсё людзі слухаюць, так з цікавасцю пытанне задаюць. Калі я еду туды на Магілёўшчыну, все расказваю, пытанне залі: а што вы нам дадзіце? Я кажу: свабоду, права чалавека, правы ўласнасці. Рабіце, што хочаце, прадавайце. Выставляйте свае цэны, вы свабодныя. Але гэта было ў 94-м, можа, нават яшчэ раней, я разумею. Ці зараз змянілася сітуацыя, бо вы заўсёды казалі, што маеце кантакты беспасярэднія ўнутры Беларусі, ведаеце, прынамсі, пра што людзі думаюць, пра што гавораць. Ці гэтыя кантакты захаваліся ў вас? Цяпер змянілася, таму што вельмі залез у скуру Лукашенка. І вось пасля 20-го года таксама люди, конечно, напалоханыя, бачаць, што, але я вам скажу, ўсё не магу гаварыць, але ўсё засталося. І дваровыя кампаніі, і людзі ўсё памятаюць. І гэта, прыдае такога аптымізму. Ўсё ж такі народ разумее, наш беларускі, што тут не можна падымаць галаву, каб яе адабілі, але людзі чакаюць, яны застаюцца тымі, якія былі ў 20-м годзе. Якія тады урокі мае грамадзянская супольнасць праз 5 гадоў пасля пратэстаў вынесці? Што для сябе зразумець, можа быць, каб у патэнцыйна будучай сітуацыі дзейнічаць іначай? Разумееце, эта з'ява, 20-й год, яна дваякая. Па-першае, гэта страшэнная катастрофа нацыянальная, якая працягваецца, это геноцид нацыі. Мы такія катастрофы перажывалі нечаста. Самую вялікую, это 17-е стагоддзе, это потоп, потым 30-е гады, дзе мы... Ноч расстраляных паэтаў. Ноч расстраляных паэта, это фрагмент, а было забіта па ўсёй Беларусі, па маіх падліках, 1 600 000, іншыя паказваюць 1 800 000, іншыя кажуць 1 600 000. Я калі займаўся куропатамі, я шчыльна гэтым цікавіўся. Это была сістэма, якая даводзілася да кожнага начальніка, да кожнага старшыні сельсавета, да брыгадзіра. Павінны былі паставіць пэўную колькасць ворагаў народа. І сітуацыя была такая, што калі б не вайна, калі б яшчэ 10 гадоў гэта адбылося, і Сталін быў бы, могли б выстреліць усю нацыю. 5 мільёнаў это дакладна. А чаму паралелі з 20-м у вас узнікаюць? Тут паралелі вось чаму узнікаюць, што это была катастрофа. Мы страцілі эліту нацыі, мы страцілі вельмі шмат літаратуры, гісторыя, людзей. І пасля вайны, я нават трошкі это памятаю, 50-е гады, шмат што адраджалася з нуля. І цяпер, 20-е гады, это таксама катастрофа. Катастрофа, якая прывяла да сотняў тысяч выгнання людзей за мяжу, а это людзі найбольш актыўныя. Таксама тысячы людзей знаходзяцца ў вязніцах, і працэс геноциду працягваецца. Пакуль будзе гэты рэжым, да гэтага часу будуць хапаць людзей, кідаць у турмы. Калі турмы будуць перапоўненыя, будуць часткова іх выкідаць і выкідаць за мяжу. Таму што
яны зараз не ў такім стане, што маглі прастрэльваць. Але яны хочуць змяніць, як кажуць, шарнір нацыі. Яны выкідваюць людзей за мяжу. Вот. І таму гэта катастрофа. Акрамя таго, гэта катастрофа, яна рыхтавалася Расіяй. Я паслядоўна гэта адсочваў 16-го года, калі гэта пачалося. Я ведаў інфармацыю яшчэ ў пачатку 20-го года, што будзе правакацыя з забойствамі. І яно так і сталася. Але сутнасць была ў тым, што Пуцін хацеў ажыццявіць сваю даўнюю мару, анексію Беларусь. Як толькі ён паявіўся ва ўладзе ў 2002 годзе, ён ужо казаў, давайте 6 губерняў. Але гэта так і не анексаваў да сённяшняга дня. Так, але гэта была самая такая моцная спроба. Перад гэтым быў такі разведчык Бабіч, які быў у пасольстве, ён ствараў тут рэзідэнцыі, ўсё это была падрыхтоўка. Лукашенко ім быў незадаволены. Ну, безумоўна, таму што для рускі мір таксама ёсць і вораг Лукашэнкі. Ён дзейнічае пад казцы ў інтарэсах этого рускага міра, але толькі рускі мір можа яго знішчыць. Нацыянальная сіла яго не знішчыць. Пуцін яго можа знішчыць. Ну, то разумее. Таму такія людзі, як Бабіч, для яго былі небяспечныя. Так вось, задача стаяла вельмі простая. Калі быў падрыхтаваны Бабарыкай, падрыхтавана ўся сітуацыя, правесці выбары. Яны рыхтаваліся, што на выбарах Бабарыка не пройдзе, але будуць масавыя пратэсты. Это ўсё было да этого падрыхтована. Вот. І тады Пуцін бы падтрымаў, магчыма, нават увёў бы войскі, але вельмі ўсе былі прадыя, таму што ішлі такія лозунгі, што калі Пуцін нам дапамог, тады ён быў бы нацыянальным героем. Гэта ўкіды агентуры. Ось. Але гэта было. Але гэтага і не здарылася, па суті. Гэтага не здарылася. І вось чаму. Значыць, сітуацыя ацэньвалася вельмі проста. Калі б на плячах народа, які супраць Лукашэнкі, увайшоў бы кандыдат, які з'яўляецца стаўленнікам Масквы, скажам, Бабарыка, ён быў бы легітымны, народ яго падтрымаў, Захад прызнаў, і ўсё, што рабіў бы гэты прэзідэнт, яно было законным. Все, што робіць Лукашенко, яно нелегітымнае, яно нікчэмнае ў юрыдычным сэнсе. І Масква это разумее. Яны разумеюць, што... Але ж няма наўпроставых доказаў таго, што Віктор Бабарыка гэта быў пракрамлёўскі кандыдат на выбарах 2020 года. Наўпроставыя доказы не трэба далёка хадзіць. Частку яны знішчылі, але відэо ёсць, вы можаце паглядзець, як ён гаворыць аб тым, што задача беларусаў з'яднацца з Расіяй. Усе будуць толькі рады. Наша будучыня ў Расіі. Пасля таго, як Віктор Бабарыка пайшоў на выбары... Разумееце, таму не, гэта рускамірскі слоган, это самае галоўнае, што ад іх патрабуецца. Я ўжо не кажу пра тое, што хто такі ён. Это дырэктар Белгазпромбанка, это структура, якая з'яўляецца кашальком Кремля. І яго памочнік з'яўляўся такі Александр Каряка, палкоўнік ФСБ. Все ёсць. Яны паспелі знішчыць, можаце паглядзець. Але Віктор Бабарыка цяпер у турме, і давайте, можа быць, я б хацела вярнуцца да размовы о той трагедыі, пра якую вы пачыналі казаць, што сапраўды маса беларусаў выехала, унутры беларусаў пануюць рэпрэсіі, у якіх немагчыма развіваць нацыянальную ідэю, вызвольны рух, падтрымліваць беларускую культуру, пра якую вы таксама заўжды кажаце, што это неабходна для нашай незалежнасці і для нашага развіцця. То вось на вашу думку, якой мае быць стратэгія нацыянальна-вызвольчага руху, яна ўсё ж такі мусіць прыйсці за межы ці нарадзіцца ўнутры Беларусі, а калі ўнутры, то што гэтаму мае паспрыяць, што рабіць? Значит, для того, што вы гаворыце, трэба падысці. Таму што той план, які павінны быў адбыцца, ён не адбыўся. Адбыўся вельмі дрэнны план, але не так, як думалі яны. Вось. Значыць, што адбылося? Вот гэты план, дзе на руках унеслі б Бабарыку і крычалі «Пуцін, памажы», ён не адбыўся таму, што Пуцін убачыў, што адбылася нацыянальная кансалідацыя. І калі гэта пачалося, я тады быў у Штатах, я назіраў усё, што адбываецца, бачыў это белыя лентачкі, белыя браслетыкі, все як на гэтым, і чакаў, што паявіцца ўвогуле некая новая сімволіка,
А тады ўжо будзе вельмі цяжка. Пакуль што насілі толькі тапак, так, это была замест пагоні, і крычалі там «Стоп, таракан». Вось, таму я асабіста прыняў тут удзел. Усе структуры кансерватыўнай партыі былі папярэджаныя, каб ішлі на мітынгі вось этой тройкі жанчын з чырвона-белымі сцягамі. Будзе падтрымка. Народ быў гатовы да гэтага. І появілася адзін, другі, трэці. Так это ваша ідэя была? Это ідэя кансерватыўна-хрысціянскай партыі. Асабіста мяне. Трэба было перабіць сімволіку. І іх это зблытала поўнасцю, тому што народ прыняў поўнасцю. Я звяртаўся не толькі да нашых партыйцаў, да другіх, не буду яны сядзяць у турме, не буду іх называць, але яны это выканалі. У Віцебску былі мітынгі вот, з гэтымі бабарыканцамі, ўсё, яны прыйшлі з чырвона-белымі сцягамі, увесь народ Можа, успрыняў. самыя людзі проста ўспрынялі гэта сапраўды як нацыянальнае. Вот им-то и справа. Это важнейшая рэч у палітыцы, сімволіка. Но вы уявіце сабе хрысціянства без крыжа. Вы видите, что такое крыш у хрысціянства? Вот тое сама у нас был чырвона-белы сцяг, пагоня. І калі гэта з'явілася, і народ 100-метровыя сцягі, калі ён пашоў пад гэтымі сцягамі, Пуцін зразумеў, што адбываецца нацыянальная кансалідацыя, што дзела, якія яны робяць, не пройдзе. Тым больш, што Лукашенко, ён жа думае пра сваю ладу, і Бабарыка, і весь гэты рускі мір, і вся эта праруская пазіцыя, якая была створана яшчэ пачынаючы ад Бабіча, яны хацелі знесці Лукашэнку і паставіць свайго. Лукашэнку гэта не падабалася. Там ён схапіў Бабарыку, пасадзіў у турму. Вот, там яшчэ каго схапіў. Але зараз чаму зараз выйсці з гэтага крызісу, які ўтварыўся? Да, вот мы прыходзім да того, што вы гаварылі. Вот. І вот то, што народ выйшаў і кансалідаваўся, і пад чырвона-белым сцягам, притым была вельмі моцная кансалідацыя ў дварах, людзі... Это пачалося яшчэ за часы ковіду. Вось ковід з'яднаў людзей, а тут это ўжо быў вынік. І вось гэта спыніла вот тую... Да, ўжо было немагчыма, ўжо Бабарыка быў у турме, але тое, што стварылася потым, яно стала катастрофай для народа. Бо тое, што было б у пачатку, калі быў Бабарыка, мы проста страцілі б дзяржаву. Нас не было б. Дзяржавы Беларусь не існавала б. Это была б частка Расійскай Федэрацыі. Это канцы. Вот то, што здарылася цяпер, мы дзяржаву маем. Вось. Это дзяржава поўнасцю пад прэсам Расіі. Лукашенко это поўная марыянетка. Але калі б быў Бабарыка, то не было б ввогуле Беларусі. Не было б. То што, атрымліваецца, што Лукашенко ўратаваў краіну не Лукашенко ўратаваў краіну. Ён уратаваў сваю скуру і выконвае заданне Масквы па знішчэнні беларускай нацыі. Яго рукамі знішчаецца беларуская нацыя. 2500 арганізацый, нават там філатэлісты, там птушкі бацькаў, все знішчана. Вот. Таму гэта, то, што зараз адбываецца, гэта Расія рукамі Лукашэнкі выконвае сваю задачу. Знішчыць беларускую нацыю, знішчыць мову, культуру, таму што потым, калі гэтага нічога не будзе, Беларусь можна браць голымі рукамі. А Лукашэнку проста прымуць з дарогі. Я не ведаю, ці ён это разумее, але самы галоўны яго вораг небяспечны, это якраз рускі мір. Як супрацьстаяць гэтаму рускаму міру, калі ўнутры Беларусі ўсё знішчаецца нацыянальная, грамадская супольнасць? Супрацьстаяць ёсць вялікі вопыт не толькі ў нас. Вот это мы не першыя трапілі ў такую сітуацыю. Па-першае, трэба захаваць сябе. Захаваць свае жыцці, свой народ, захаваць сябе. Не кажуць, не падымаць галаву там, дзе не трэба. Па-другое, у гэтым захаванні, у гэтых сем'ях, у гэтых людзях трэба, каб беларуская ідэя жыва, развівалася, жыла мова. Закрыюць школы, у вас сям'е ёсць, вучыце сваіх дзяцей, так як некалі ў 19 стагоддзі палякі рабілі. Вучыце сваіх дзяцей, бо нам трэба ў гэтай сітуацыі выжыць. Акрамя таго, тыя беларусы, якія выехалі за мяжу, іх сотні тысяч, трэба падтрымліваць Украіну. Таму што зараз пытанне мірным шляхам з Расіяй вырашана не будзе. Мірным шляхам мы не атрымаем ні свабоду, толькі памагаць украінцам. Памагаць украінцам, каб была перамога. Ці хаця б такая сітуацыя, калі Расія не ў стане будзе нас задушыць. Вот. І
Минулый раз я тут был, как раз это месяц тому, я говорил об том, что одиная зараз надея всего свету, тем больше Украины, это на Трампа. Это счастье, что у Америцы з'явився такий До президент. речі, коли ми кажемо про Трампа, спадар Зіноні, хотів би звернути вашу увагу, що сьогодні Лукашенко знову узгадав президента Злучених Штатів Америки у інтерв'ю акурат таки часопису Time. Давайте послухаємо і вернемося до міркування. Я трампист. Я себя часто называю. Я не сторонник Байдена. И я это говорил, когда Байден был у власти. И когда вы там стреляли в своих в Конгрессе, помните, эту девчонку застрелили. Да. И когда вы потом Трампа хотели посадить, единственный в мире президент, не потому что я так думаю, а другие так не думают. Другие помалкивали, под плинтусом сидели. А я в открытую, это можно поднять, критиковал вашу демократию, так называемую, вашего президента Байдена и поддерживал Трампа. Это было позорище, то, что вы творили с Трампом до последних выборов президентских. Ну, ёсць сапраўды, як кажуць, падабенства ў гэтым сэнсе паміж вамі і Лукашэнкам. Вы абодва падтрымліваеце Трампа, як мы зараз пачулі. О, не толькі ў гэтым. І ён п'е ваду, я п'ю ваду. Можа, Цудоўна, малашко спадар папівае. Зіноня. Вот эта прапанова, круглы стол з Лукашэнкам пры дапамозе Злучаных Штатаў Амерыкі, якую агучыў офіс Ціханаўскай. Ваше стаўленне. Вы раскрытыкавалі офіс, але падтрымліваеце Значыць, гэты ніякого ідэл. круглага стола, ніякіх перамоваў з апазіцыяй, з офісам Ціханаўскім ніколі ў прынцыпе не будзе. Таму што ў прынцыпе гэта немагчыма. Это бздура. І Немагчыма, таму што беларускі рэжым не пагодзіцца. Разныя катэгорыі. Можа быць перамовы з такой краінай, як Нямецчына, Германія, на ўзроўні, калі могуць быць прынятыя пэўныя рашэнні і выкананыя пэўныя абавязкі. Што такое апазіцыя? Это нішто. Это полное ничто. За ими не стоит ничего. Это люди, яких, кажуть, утрымліваюць еўрапейскія там структуры, якія не маюць ніякай сілы, ніякай аўтарытэта, нічога. Яны Як сустракаюцца з Лукашенко не вядомымі можа, палітыкамі. дзяржаўная структура Яны не маюць можа... структуры. Спадару Зіноня, яны маюць структуры, так ці інакш, яны маюць планаваныя свае паездкі, сустрэчы на самым высокім узроўні, а вы кажаце, што это ніхто і нічого. Значыць, яны не маюць ніякай дзяржаўнай моцы, в іх няма ні арміі, ні сілы. Гэтыя паездкі, які робяць, это за грошы еўразвяза, таму што еўразвязам, для еўразвяза трэба такое проксі, трэба Беларусь было ізаляваць, яны робяць такую палітыку. Вы прапаноўваеце ім Таму самараспусціцца? такога ў прыродзе не было і не будзе ніколі, таму што ў прынцыпе ніколі не можа дзяржаўная структура, якая базуецца на законе, на праве, на арміі, на ўсім, на фінансавай сістэме, з нейкай групай весці контакт. Это не можа ні ў якім разе Рада БНР, это зусім перамог. іншае? А? Пытанне да вас. Рада БНР, якая у Не мінулым будзе стагоддзі весці таксама. Не будзе, яна не мае, Рада БНР не мае ніякай сілы. Это просто, сімвол, это ідэал. А палітычнай сілы яна не мае ніякай, ні фінансавай, ні палітычнай, ніякай. І ніхто з Радай БНР не будзе не весці ніякіх перамоў і не вядзе. Тое саме з любой апазіцыяй, якая там утвараецца, калі там даюць сродкі і гэтак далей, нічого падобного не будзе. Таму я кажу, вот это, што яны гаварылі, это просто, бздура. Я так подразумеваю, что это просто, такая пропаганда. Вы прапаноўваеце самараспусціцца офісу Ціханаўскай, кабінету, самараспусціцца. Вы пісалі так, прынамсі, ў сваіх сацыяльных сетках. Не праводзяць гэтую канферэнцыю «Новая Беларусь», каб беларусы туды не прыходзілі. Канферэнцыя. Хто будзе прасаўляць беларусаў за мяжой тады? Значыць, вельмі важна, каб гэты офіс быў бы ліквідаваны і як хутчэй. На жаль, это хутчэй не адбудзецца, таму што яны ніякай сваёй палітыкі не вядуць, это палітыка еўразвязу. Яны выконваюць ролі падставы, проксі. Еўразвяз ставіць задачу ізаляваць Беларусь, зрабіць жалезную заслону. Это адпаведныя санкцыі, накіраваныя супраць народа, таму што санкцыі, якія там же тысячы пазіцый, это ж все ж у інтэрнэце ёсць.
Вось, Так не офіс же приймає санкції, а а Єврозв'яз. офіс з'являється Комісія. проводником риторики. Це вельми важливо, тому Не було що б офіса, не було б санкцій. Тому що люди, які виїхали за межу, вони 5 років, многі з них сподівалися на офіс, що тут нешто буде, вони нешто зроблять, нічого не Вони зробили. можуть вернутися. І тому гэта демагогія, яка приводить до того, що ми можемо втратити державу і націю. А ці не забудуться Це важливіше про питання Білорусь без зараз. офіса, Не те, що який говорить лобує офіс, не те, інтереси що говорить білорусів. Ван дер Ляєн, а нам треба зберегти націю. Тому що зараз ситуація така, что фактично, вот, допустим, здарилася б така річ, що зник би Лукашенко, так? Усе обрубано, усі ринки знищені, це знищені Єврозв'язом. Усе їх одразу не Так. відновиш. Але І один вихід розумію. зостається – йти в Росію. Тому що весь контакт, і енергетика, економіка, все зв'язано Я туди. повторю своє Спадару питання. Зіноня Хто Арбі- представляць інтереси білорусів має за межою, І- коли не буде офіса Тихановської? І ці без такого О, представництва ті о, не це- забудуться на Білорусь. Да, от це вельми якраз і добре. Коли не буде ось цієї підстави, от тоді ті люди, ті 1000 людей, які тут є, вони консолідуються. Білорусь показала, і 20-й год, і особливо часи ковіда. Вельми консолідаційний народ. Лукашенко відмовився підтримувати, лічити людей. Народ сам себе лічив. І медиків фінансував все. Так що я ведаю білорусам, велика надія, що коли вот гэта зникне ось эта вот бурбалка, яка тормозить усе, то тоді гэта ініціатива, вони проявляться. І обов'язково вони повинні бути знизу. І вони будуть знизу. І гэта ініціативи, З'явиться новий лідер? які, послухайте, повинна бути демократія, ініціатива людей. А не сподівайтеся, що з'явиться некий лідер, і от він нас поведе. А хто білорусам тепер перешкоджає самоорганізовуватися? А хто білорусам тепер перешкоджає самоорганізовуватися? Офіс. А як? Ілюзія Яким чином? офіса. Усі Яким сподіваються на і претензії, там їхні гроші починають лічити, все. Це все глупості. Ось. Це колода на шляху ініціативи. Коли це з'явиться обов'язково. А што перашкаджае паралельна гэта рабіць і беларусам самаарганізоўвацца, збірацца, вырашаць Вот свае гэта праблемы? перашкаджае, у першую чаргу. Спадзяванне, Ну, вот вось вы ёсць. толькі што задалі, Алекс- а хто будзе лідар? Это вот Ніхто- жаданне, хто нехто прыйдзе, і нехто ўсіх павядзе, нехто скажа, як рабіць. Але хто буде сустракатися? Так, хто у буде Святлани представником? Тихановської завжди є ж есть контакти некий на лідер. Ви вищому ж були рівні. лідером колись. Тады будуть і прадстаўнікі. Як будзе ініцыятыва, тады будуць прадстаўнікі. Зараз это не трэба піраміду ставіць дагары нагамі. Элементарна рэчы, ну так же робіцца. Элементарна, так развіваецца усялякая структура, усялякая барацьба. Яна ідзе знізу, а не то, што з'явіўся нехкі, і, ну добра, як з'явіцца некі Ясір Арафат, ён скажа, у меня там мільёны, давайте за мной. На чым так кончылася, мы ведаем. Але усякая барацьба, яна, калі яна сэнсоўная і мае вынік, яна ідзе адтуль. Знизу, і на ініцыятыва. Вот тыя дворовыя чаты, вот это, што з'яўлялася, вот эта ініцыятыва мае вялікае значэнне. І паяўляліся лідары, і што з імі зрабілі? Забілі, Бондаренку забілі. Это ўжо лідары паяўляліся. Таму як ёсць ініцыятыва, як людзі адчуюць, што ад іх шмат залежыць, яны пойдуць самі рабіць, паявіцца ўсё. І тады будуць лічыцца з намі. І тады будзе, тут жа ёсць і бізнес беларускі, это вельмі важна. Нацыянальная ідэя, нацыянальная свабода развіваецца тады, калі падтрымлівае нацыянальная буржуазія. Калі людзі маёмныя падтрымліваюць нацыянальны рух. А ці маем мы ў выгнанні не трэба столькі тады бізнесу, спадар грантаў Зіноня? з Еўразвязу. Спадар Зіноні, у нас ёсць тут прадстаўнікі сапраўды бізнесу, а напэўна не так шматлікага. Ёсць некаторыя IT-кампаніі, але ну вось нейкая фірмовыя Нема правілы. заангажаванасці, да, у тым, каб Ну да, тому палітычна што нешта ў бізнесе змяніць. ў нас І- разумныя людзі. і ёсць Людзі, якія этыка займаюцца таксама. бізнесам, яны маюць галовы. Разумееце, яны бачаць, што паявіўся нейкі, так сказаць, дзіўны чалавек, які 200 тысяч просіць. Таму іх Паціснулі мала гэта плячыма, можа цікаць. глядзяць на спадарню Ціхановскую, яны ж усё бачаць, што это падстава. Што ім даюць шмат грошай, ім мільёны. Я знаю сумы, якія даюць, бо я пісаў Еўразвяз, я маю пісьмы адтуль. Спадар Колькі Зіноні, я дадзена думаю, грошай, што я то ведаю. гэта, І яны напэўна, на это варта... глядзяць і думаюць, ну што ж мы будзем на іх траціць грошы.
Конечно, не будуть. Дякую вялікі, што знайшлі час і прыйсці да нас і за ваше меркаванне. Зенон Пазняк, спадарства нашай студыі, палітык, рух «Вольная Беларусь». Дякую вялікі яшчэ раз. Дякуем.